для ляльки, другий для зайки, третій для мішки. Усім моїм цацкам місця хопить. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Бачите, я уже много побудовала. Зосталося тільки дах поставить. Який пригожий дом, 100 покоїв буде їм. Один для ляльки, другий для зайки, третій для мішки. Для мишки. Салют усім. Что? Что ты наробил? Подумаешь, некие кубики развалил. Не некие, а мой дом. Я його цілий вечір будувала. Ну, подумаешь, побудуешь інший, не беда. Что? Да я за это... Ну что? Твою машинку под стол скину. Яночка, она сломается, ты. Як ти там казав? Ха, не беда. Не, Янка, ну что ты наробила? Это ж моя любимая машинка. Подумаєш, отремонтуєш. Так, як було, уже не буде. І мой дом таким, як був, так само уже не буде. Поравнала. У тебе глупство некое было, а у меня супер реч. Чого? Гэта твоя машинка глупства, а мой дом суперреч. Ну, Янка, тримайся. Ха-ха, сам тримайся. Надзвичайная служба по спыненні спрэчак на месцы. Ой, што гэта? Ой, кто это? Здаецца, паспеў. Прывітанне, сябры. Дазвольце прадставіцца. Майстар сяброўскай дыпламатыі Згода. Майстар Згода. Вельмі прыемна. Вядома, спадар Згода. Толькі чаму гэта вы да нас прыімчалі? Да яшчэ з сіренай. Таму што ў вас тут наспявала сварка, а я яе за кіламетр чую. Ой. Таму, грамадзяне калыханачнікі, дакладайце, што ў вас тут адбылося, толькі па сутнасці, калі ласка. Ну што, як звычайна. Яна, не трэба, не расказвай нічога. Парушальнік спакою топа адставіць. Што? Падгаворванне другой парушальніцы Яны. А я ніякая не парушальніца. Гэта топа мой дом разбурыў, Так. які я ўжо так моцна полюбіла. Чаго? Не парушальніца яна? А хто мою самую любименькую машинку зламаў? А гэта я табе у адказ за домик. Але можна было і без скидвання. Кубикам твоим нічога не зрабілася. А машинка, разляцелася ўшчэнт. Стоп! Мне ўсё зразумела. Вы абодва зрабілі адну і тую ж страшэнную памылку. Якую? Непавага да сябра. Яна да топы, топа да Яны. Але ж ён першы. А ягоную віну ніхто і не аспрэчвае. Вось так, топачка. Але, Янышка, ты таксама была не лепшай. Чула? Таму я вас абодвух пазбаўляю сяброўскіх правоў. Як? Зусім? Назаўсёды. Ну, чаму назаўсёды? Пройдзеце курс сяброўскай дыпламатыі, практычныя іспыты і, калі ласка, сябруйце далей. Ой, а што гэта за курс такі? Ну, якая яшчэ дыпламатыя? Я ж кажу, сяброўская. Зараз я вам усё растлумачу. Заняткі пачынаюцца. Ой, я вось тут сяду. А я тут. Размовы спыняем. Такім чынам, спадары калыханачнікі. Парушэнне павагі і галоўных правілаў сяброўства вядзе да разбурэння ўсіх прыязных адносін у калектыве. Прабачце, спадар Згода. Так. А можна як-небудзь больш зразумела растлумачыць? Ага, бо ну нічога не уцямілі. О, прабачце, калі ласка, вядома, можна. У сяброўскіх адносінах самае галоўнае памятаць адно простае правіла. Якое? Перш чым зрабіць што-небудзь, падумайце, а ці спадабалася б табе б самому, калі б з табой абышліся гэтак жа. Спачатку думай пра іншага, а потым рабі? Так, топа? І калі твоё жаданне камусьці шкодзіць, лепей змяніць план?
выдатна. І яшчэ адно вельмі важнае. Калі зрабіў памылку, трэба што? Попросить прабачэння. Вось, правильно, малайцы. Ну што ж, з тэорыяй вы справіліся на выдатна. Пераходзім да іспытаў. Ой, а што будзем рабіць? Першае заданне. Просім прабачэння адзін у аднаго. Ну, добра, тым болей, што я і сам ведаю, што вінаваты. І я. Яночка, прабач мне, калі ласка, што я разбурыў твой класны дом і не хацеў прызнаваць сваю віну. Прабачаю, а ты мне, Топачка, даруй, што я зламала твою машынку і таксама не хацела сябе вінаваціць. Просто бляск, просто бляск. І яшчэ адзін апошні крок, і вы зноў станеце сябрамі. Што трэба рабіць? Праіграць нанова ўсю вашу сварку і зрабіць правільна. Вось які прыгожы дом. 100 пакояў будзе ў ім. Адзін для лялькі, другі для зайкі, трэці для мішкі. Што дзе для мішкі? Ау, салют усім! Топа, што ты нарабіў? Ай, Яночка, даруй, я не хацеў нашкодзіць. Зараз дапамагу ўсё выправіць, толькі не ламай маю машынку. Не буду. Ну, мілата ж, надзвычайная служба болей не патрэбная. Нестор! Я, Гэта быў ты. вядома. Ай, вось выдумчык, ну класна ты нас памірыў. Ага, дзякуй табе. Калі ласка. Ну што ж, а зараз давайте глядзець мультфільм. Глядзім. Глядзім, сябры. Ну што, сябры, час рыхтавацца да адпачынку і класціся спаць. Так, стамілася я. І я. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! Добрай ночы і цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.